презентація цікавих альбомів, живий гук, справжній рок. Ваша можливість долучитися до розмови з музикантами. Кожну середу програма «Крок до рока». Добрий вечір, сябри, усім, хто зараз слухає Радіо Столиця. Програма «Крок до рока». Разом з вами дійсно неподалік наша столична груповка Сергій Чайка за пультом гукорежисера, я Марна Савіцька для мікрофона. Передача для справжніх сучасних меломанів, тому що якраз тут ви можете познайомитися з новими альбомами наших соучасників. І не просто послухати треки, але й долучитися до розмови з музикантами. Тому і координати наші не ховаємо. 9705, платно короткий мобільний номер, є у нас ще і полка ВКонтакте «Крок дорога». Задавайте питання, коментируйте, а почуйте, будьте разом з нами на одной хвале. Крок дорога. Сьогодні, сябры, будем разгадывать спеціальний такий, ведаєте, код життя. У чим він буде заключаться, мені подається, що професіонали уже можуть розповісти про гад, чому не називаю їх професіоналом, тому що іначе, мені подається, люди попросту такий ось лонгплей, альбом не могли б видавати під відповідної назви «Код життя». Таким чином, бен, зустракаємо сьогодні сябри у столичній студії і у приватності ось гэтий герой. До речі, герой, коли я вас буду називати, можете позначати, брамкнути что-нибудь на інструменті своїм. Ось, сябри. Привітання. Це був Олеся Лютыша, який сьогодні на вокалі у нас із гітари. Так само зараз привітанку отримаємо ада Павла Яновського з гітари бэк-вокалом. Ось, Яно. Віталій Дмитревич, бас-гітара сьогодні. І Дмитрий Харитонович, гэта ударны і перкусія. Ну вось так, сябры, сур'ёзна ўсё будзе. Які на сёння, на гэтую сераду, у прыватнасці 23 мая, у вас код жыцця? Які код гэтага дня? Код гэтага дня, гэта важная такая рэч, што мы сабраліся на хвалі Радыё Сталіца, і зараз жываком зайграем вам амаль увесь матэрыял з альбома. Бок можна навіть сьогоднішню вашу програму назвати як код життя, навіть без ніяких змін, ні код середи, ні крок дорога. Код життя, а менавіта 23 мая. Окей, тоді будемо роздавати зараз поступово шифри, які перші у приватності трек, який перший шифр у вас тут з'явиться, да, якої композиції? Ну, перша композиція має назву «Дихай глибей». Важно з месту без дані радков і поверховное за мест я год тільки знайшов, і вось бездумності огонь горить у голова, тому стискається долонь, каб отказать нам взмах. Дихай глибей. Просто так сенсу всяко нам не знайсти. Дихай життя вуліц, зимі завжди. Всяко нам не знайти. Дихай життя. We'll be right back.
Што просто так сэнс усяго нам не знайсці. Дыхай глыбей, чуеш, дыхай глыбей. Попереджували вас, що сьогодні ввечері чекає справжнього драйву, справжнього року, справжнього запалу. Забезпечує усю хату прохожуть команда БН. Ну а ми у свою чергу радуємося тому, що маємо можливість натхнитися вами не тільки тут, у студії, але ж ще і на концертах, яких опошнім часом у вас безліч. Причими, яких завгодно. Хочете у електричності, як у вас презентація гэтай самой обрує ладилася? Хочете акустика? Ось, як ви зрозуміли, як лепш гучить ваш альбом? О, акустиці, альбом все ж таки електричний. А, як тут, тут немає ніякої розниці. У акустиці нові пісні, вони гучать так само, ну, камерно, так по-хатньому, по-сябровськи, як ля вогніща там увечері. А уже у повному складі отримується так, що, ну, драйвово, бадьора, все так, фестивальний формат. А коли граєте, наприклад, у акустиці, ці не хапає того, каб покричати, скажімо, на усі 100%, як це може бути у електричності? А у акустиці кричати завжди ті, хто приходить на акустику. Між іншим, ось мені подається, що такі акустичні вечори, вони якраз натхняють на те, каб була ніяка така сябровська душевна атмосфера. Але зрозуміло, що на концерт до вас можуть приходити не тільки ваші знайомі у житті люди, але ж ще і ті, які, ну, я не можу сказати, що ви першині вас бачать, але разом з тим. Як ви можете настроїтися на ось гэту сябровську хвалю, каб бути так само відкритими перед незнайомими по великим рахунку людьми? Ну, все вельми просто, мы ж играем свои песни, и те, кто хочет их почуть, застаются, а кому они досподобы, а те шагают далей. Вот у минулую субботу мы с Пашей играли акустично на ночь музеев у музея белорусской литературы, и там и а бабульки по 70 лет плясали, и молодые хлопцы с девками. А тому, ну, здається, что усім это сподобы. Да речі, коли починають скакати гэты самые бабульки и дядульки, у вас нема занепокоєності ніякої у связи з тим, что раптом я на нього не утримається и упаде, тады? Ну, ніякая такая клопотливая история. И тады треба буде отчувати некую адказнасць, так? Дакладна. То бок патрэбна, каб усе песні ў акустыцы гучалі, ну, павольна так, каб можна было танчыць. Просто хуткую дапамогу адразу ж выклікаць, нехай яна сочыць, а потым ўжо выступаеце, як вам больш даспадобы будзе. А ну гэта ўжо пытанне да арганізатараў та вечарынак. Мы будем зараз до вас, як до організаторів сьогоднішньої менавіта імпрези, звертатися. Скажіть, будь ласка, якою композицією далі ми будемо натхнятися? Так само чим-небудь таким бадьоренким? Ну, наступна пісенька так само з альбома «Код життя». Вона гучала раней, на хвалі радіо «Столиця» вже виходила синглом, має назву «Хвалі». Хвали звонить у
свет. Змыть тлум и аркуши газет. Понесут раз простору прошат. Только ты смехнися, хвали лошадь нас. Все змыли с двору земли. Дни был звонким, весну ручаи. Понеси и простору, и час. Только ты не журися, хвали лошадь нас. Женщина за горы вали, истории закружать мат. Будем завтра с тобой назирать, як вода у покой прибывать. Будет змыть простору и час. Только ты усмехнешься, хвали лошадь нас. Хвали про сердце и про слово. Хвали вышедшие за горы. Хвали истории закружать мах. Слово хвали, вышедшие за горы хвали, истории закружать в мах. До нас долучается и пишет: «Хвалия, моя любимая их песня, их тобок БН». И сегодняшний выпуск попросту супер. Провитание музыкантам, провитание мне дядя. И так само от усёй семьи думается мне. Вось таким чином, сябры, и можно долучиться до нашей хвали 9705 альбо про суполку ВКонтакте Радио Столица, альбо Крок дорога. Есть у нас, дарэчы, пытанне прапанова ад Андрея. Алеся, может быть, ушануете память поэтов, калі о музеі не атрымалася. С прывітаннем, Андрэй. Андрэй, ушануем, а, канешне,
але гэта ўжо будзе на канцэртах. Таму што тут на радыё вечарына такая тэматычная, і мы прыйшлі сюды прэзентаваць новы альбом. Вось так, усё патлумачылі. І, дарэчы, быццам бы ў тэму дасылае нам прывітанне Геннадзь Шостак з музычна-інфармацыйнага парталу «Наш Нефармат». Віншую з выхадам альбома і інфармацыйная падтрымка за мной. І пытанне тут сама маецца, а чаму вам не прэзентаваць альбом ва ўсіх абласных цэнтрах менавіта Беларусі? Прэзентацыю запланавалі на восень, а таму што лета гэта больш такі фестывальны сезон, а пра гэта мы патрошкі пазней размаўляем. А на восень праедземся з канцэртамі па Беларусі. То бок можна чакаць, можна сачыць за вамі ў соцсетках, я так разумею, так? Так, так. Стандартны шлях. Дарэчы, гэта самыя соцсеткі, сябры, а зараз вам дапамогуць убачыць быццам бы тое, што тут адбываецца. Ёсць у нас у студыі яшчэ адзін выдатны чалавек, Марыя Чайка, якая якраз за фотаздымкі ў нас сёння і адказвае. Некаторыя з іх ужо засвяціліся ў нас у суполцы ВКонтакце «Крок а дарокам». Ну а мы тым часам працягваем, ёсць у нас яшчэ файная кампазіцыя. Наступная песенька мае назву «Нулі». Хтосьці народжаны вечна лятаць, хтосьці паўсці па зямлі. Іншы магчыма і душу прадасць, толькі дадайце нулі. І калі цяжар кайданоў цябе штодзень трымае тут, твой час яшчэ не надышоў паверыць гэты цуд. Калі ў рэальнасці тваёй ўжо няма куды расці, мэту малюй перад сабой і да яе ляці. Будуць, канешне, замінаць і відавочна і цішком ператварацца, вымушаць у брудны буралом. Ніхто не можа прадказаць, каму ісці, каму лятаць. Хтосьці народжаны вечна лятаць, хтосьці паўсці па зямлі. Іншы магчыма і душу прадасць, вяртай, калі на суперак ідуць, і стрыжа непахісны май, які мне сагнуць. Нават не важна, хто ідзе, жадай шлях твой перайсці, ты помні, ён толькі ідзе, а ты ляці. Ніхто не можа прадказаць, каму ісці, каму народжаны вечна лятаць, хтосьці паўсці. Хтосьці народжаны вечна лятаць, хтосьці паўсці па зямлі. Іншы магчыма
Скажем так, сябры, дадаваць нулю шмат мы вам не прапануем, а вось адзін можна 9705. Менавіта на гэта кароткі мабільны нумар вы можаце дасылаць свае паведамленні з пытаннямі, з каментарыямі, як зрэшты звяртацца і ў суполку ВКонтакце «Крок да рока». Ёсць у нас, безумоўна, яшчэ і такія каментары ў прыватнасці, як ад Антона «Цудоўны гурт». Ну, мне падаецца, дарэчы. Дзякуй, Антоха. Мне падаецца, дарэчы, што гэтым вечарам вы яшчэ пачуеце немала кампліментаў у свой адрас, таму што вас любіць на радыё сталіца, дык дакладна. А яшчэ дакладна вас любіць на розных фестывалях. Дзе? Дзе сустракаецеся? Каго будзеце радаваць? Так, ну, глядзіце, у чэрвені, 23 чэрвеня мы паедзем да мяне на малую радзіму, амаль што у Берасцейскую вобласць. На фестываль «Камянецкі драйв», які будзе праходзіць у парку ў горадзе Камянец. Вось. А потым, 30 чэрвеня, мы будзем выступаць на фестывалі «Наш дзень», які будзе ладзіцца ў Строчыцах. Вось, там будуць усе монстры беларускага рока. Далей, 7 ліпеня будзе «Пешаходка», запрашаем у Менску, у «Стары горад». Там ўсё будзе бясплатна, а таму можна прыходзіць, слухаць, а не спадабалася і пайшоў далей. Вось. А 20 альбо 21 ліпеня будзе басовішча. Вось. Ну і там яшчэ нешта будзе ў жніўні, але гэта пакуль сакрэцік. Вы, дарэчы, неаднаразова выступалі на розных, абсалютна розных фестывалях. Вось для вас, які гурт быў адкрыццём? Ну, вось, магчыма, вы не думалі, што там нейкая банда, яна такая моцная, класная, файная, але паглядзелі і опа, наткніліся. Ну, а такая сітуацыя была з гуртом «Авіас» калісьці. А калі я на басовішчы ўпершыню паглядзеў і гляджу, опа, і цяпер ужо мая жонушка любімая там на бубнах грала, вось, ну і творчасць даспадобы і вось жыццё даспадобы. Нармалёва гэтак пасябравалі, уцягнуліся у гэтую гісторыю. А яшчэ пытанне такое. На фестывалях звычайна слухаеце іншыя калектывы, альбо не абавязкова можаце выступіць, з'ехаць і... Ай, ну навошта ўжо. А тут жа не ўсё залежыць ад нас. У нас ёсць менеджер, які сказаў, так, вы прыязджаеце за гадзіну да канцэрта, адыгрываеце, сабраліся і паехалі далей. А таму не заўжды атрымліваецца і паслухаць. То бок, калі час дазваляе застацца, вы застаецеся, так? Ага. Якім чынам ваш тады адпачынак ладзіцца? Што вы робіце на фестывалі? Ну, адпачываем, стараемся сябраваць з астатнімі музыкамі, вось, размаўляць на ўсялякія тэмы там і ўсё такое. Вы часцей будзеце за заслоны альбо разам з усёй публікай, якая прыйшла паслухаць? Ну, усё залежыць ад гурта, які выступае. Бо ёсць шмат гуртоў, якіх мы 100 разоў адчулі, і перад сцэнай стаяць ўжо не мае сэнсу. А калі нешта новенькае, ну дык хочацца і паглядзець, там, мабыць, некае шоу ёсць, светавое, альбом музычнае. Запрашаць на выступленні іншых музыкантаў пакуль што не будзем, а вось паслухаць наступную шэдэўральную кампазіцыю ў выкананні каманды БМ, дык гэта калі ласка. А наступная песенька «Мэты Мары». Thank you.
же мары, не можешь уявить, ею не прожить на сердце смуток. Скажи же мотак, ты думал об одним, а ли стал таким? Не таким, я все. Прихожусь. Зараз вам пропоную команда БН, Радио Столица и программа Крок Дорога. Вот гэтыя героі, сябры. Алеся Лютыч, Павел Яноўскі, Віталь Дмітрэвіч, Дмітрый Харытановіч. І у вас ёсць магчымасці яшчэ задаць свае пытанні 9705, суполка ВКонтакте Крок Дорога. Адным радком прачыталі, і разам з тым ёсць у нас пытанне ад Алега, які запытаўся, ці будзе сёння кампазіцыя «Крычыш». Ну, паглядзім. Можа быць. Усё так лёгка вырашаецца. Калі будзе шмат размоў, менш песень. Больш песень, менш размоў, але ж хочацца і паразмаўляць. Усё будзе. Аднойчы усё будзе. То самае будзе, магчыма, зараз кампазіцыя «Не крычыш», але нейкая іншая. А наступная песенька будзе «Бяжы за мной». Верыць, кожны дбае, кожны нешта выбірае. Тут, канешне, кожнаму сваё, ты сваё. Хтосьці лічыць дастаткова, што спынюся на палове, а мы рэжамся вастрыё, вастрыё. А ты
бяжи, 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 бяжи за мной. А ты бяжи, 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 бяжи за мной. Бяжи, бяжи, бяжи за мной. А ты бяжи, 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 бяжи за мной. А ты бяжи, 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 бяжи. А ты бяжи, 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 бяжи. А ты бежи, бежи, бежи.